Вітаю сябры, мяне завуць Наста Роўда і у нас новы выпуск ток-шорт. Сёння мы размаўляем з палітычным аглядальнікам Валерым Карбалевічам о прыездзе Пуціна до Лукашэнкі ў Менск. Спадар Валер, хочу з вами паговорыць аб прыездзе Пуціна ў Беларусь такім раптоўным і нечаканым і першым за 3,5 гады. Як вы думаеце, чаму Пуціну акурат цяпер захацелася прыехаць у Менск? Таму што ясна, што Лукашенко яго не раз запрашаў, асабліва пасля пратэстаў 2020 года, калі яму так была неабходная падтрымка Пуціна і Расіі. Я б не стаў звязваць гэты візіт з нейкімі канкрэтнымі падзеямі. Магчыма, проста атрымалася свабодны графік для Пуціна, і ён вырашыў, што варта раз на 3 гады з'ездзіць да саюзніка, паказаць яму сваю сімпатыю, сваю ўдзячнасць. Ведаеце, саюзнікі падчас вайны каштуюць вельмі дорага, і іх трэба за гэта ўдзячыць. Гэта якраз той выпадак, таму я думаю, што вось сэнс гэтага візіту такі палітыка сімвалічны. Это такі жэст ўдзячнасці Лукашэнку за падтрымку ў ходзе гэтай вайны. А што яшчэ магло быць Пуціну патрэбна ад Лукашэнкі? Ці толькі гэта такія рэверансы ў бок адно аднаго, ці можа быць, все ж такі практычнае штосьці? Шматка гаварылася пра тое, што Пуцін будзе пераконваць Лукашэнку адправіць войскі ва ўкраіну, далучыцца да вайны паўнавартасна. Як вы ацэньваеце гэтыя здагадкі? Зразумела, што падчас перамоваў вырашаліся шмат практычных рэчаў, і эканамічных, і ў іншай сферы. Што тычыцца пытання, што патрэбна Пуціну, патрэбна больш цесная залежнасць Беларусі ад Расіі. Эта залежнасць узрастае, гэты працэс адбываецца пакрокава, паступова, нават схавана ад вонкавай публікі, і ў прынцыпе гэта задавальняе Маскву, і таму Пуцін хацеў бы гэты працэс працягнуць. Што тычыцца вайны в Украіне, думаю, так, Пуцін хацеў бы больш актыўнага удзелу Беларусі ў гэтай вайне, і тут не абавязкова гаворка пра паўнавартасны удзел беларускіх вайскоўцаў. Магчыма, гаворка ідзе проста пра больш актыўнае выкарыстанне беларускай вайсковай інфраструктуры, палігонаў, аэрадромаў, чыгункі для перамяшчэння войскаў, шпіталёў розных і так далей, асабліва з улікам таго, што сапраўды, магчыма, Расія рыхтуе новы сухапутны паход на Кіеў з тэрыторыі Беларусі, як лічаць украінскія вайскоўцы. У такім разе сапраўды трэба дамовіцца пра больш шчыльнае выкарыстанне тэрыторыі Беларусі для гэтых мэтаў. Таму, магчыма, гаворка ішла менавіта пра гэта. А як вы самі ацэньваеце гэтую верагоднасць уступлення Беларусі ў вайну, пра што зараз актыўна украінцы гавораць і выказваюць сваю занепакоенасць магчымасцю такога сцэнарада, і ў прынцыпе ўсе нашмат узвысілі свае ацэнкі ў плане ўступлення Беларусі ў вайну? Я ацэньваю такую верагоднасць як не вельмі высокую па 2 прычынах. Первая прычына тое, што гэтае ўступленне Беларусі ў вайну негатыўна ацэньваецца беларускім грамадствам. У вельмі моцна расколатым беларускім грамадстве па гэтаму пытанню існуе амаль кансэнсус. Супраць удзелу беларускіх вайскоўцаў у вайне выступаюць як праціўнікі Лукашэнка, так і яго прыхільнікі, і супрацоўнікі дзяржапарата, і сілавых структур. Для беларусаў гэта чужая вайна, і гэта прынцыпова адрознівае беларускае грамадства ад расійскага, дзе абсалютная большасць падтрымлівае удзел Расіі ў гэтай вайне. Лукашенко не можа не улічваць гэтай сітуацыі. Магчыма, што
Гэты аргумент Лукашенко прапануе і Пуціну. Маўляў, вось пачну я вайну, а тут у мяне зноў здарацца нейкія пратэсты, здарыцца палітычны крызіс, ці патрэбна Расіі палітычны крызіс свайго галоўнага саюзніка. Ну, а другая прычына, такая больш практычная і, можа, нават цынічная. Адна справа падтрымліваць Расію, якая ўдзельнічае у пераможнай вайне. Тады можна атрымаць нейкія ваенныя трафеі, нейкія дывідэнды ад гэтай перамогі. Зусім іншая справа ўдзельнічаць у вайне, у якой гэтая вайна для Расіі ідзе вельмі няўдала. Таму Лукашенко будзе рабіць усё, каб неяк адхіліцца і адкрэсціцца ад удзелу ў гэтай вайне. Як вы думаеце, існаванне вось гэтай расійска-беларускай групіроўкі ўзброенай на мяжы з Украінай, наколькі такая супраца можа мяняць стаўленне беларускіх вайскоўцаў да вайны і жаданне іх уступаць у гэтую вайну? Таму што ясна, што, здаецца, гэта нікому не патрэбна, але калі ты ўвесь час знаходзішся ў гэтым расійскім асяроддзі, побач з табой расейцы, то ці не можа гэта нейкім чынам на іх уплываць? Ну, цяжка разважаць на гэтую тэму. Для таго, каб дакладна ацаніць сітуацыю, трэба ведаць нейкія сацыялагічныя даследаванні, нейкія факты, а абстрактна можна разважаць по-рознаму. Я думаю, што вось калі беларускіх вайскоўцаў сапраўды прымусяць нейкім чынам ісці ваяваць в Украіну, вось гэта будзе вельмі негатыўна ўспрынята і сярод вайскоўцаў, і ў беларускім грамадстве. Ну, а сам факт прысутнасці тут расійскіх вайскоўцаў, я гляджу, што нават сярод насельніцтва гэта ўспрымаецца па-рознаму. По гэтаму пытанню даволі вялікі раскол у беларускім грамадстве. Вось. Ну, а зноў жа, вот этой размовы пра адзіную групоўку, да, рэгіянальную групоўку, нібыта яна існуе, але нібыта яе няма, бо паводле дакументаў падпісаных гэтую адзіную групіроўку павінен узначальваць адзін начальнік, адзін камандуючы. У войску не бывае так, што існуюць там два камандзіра у адной воінскім падраздзяленні, да? А мы бачым, што рэгіянальная групіроўка нібыта існуе, а адзінага камандуючага, ну, пра гэтага мы нічога не чуем. Таму гэта хутчэй проста прысутнасць тут расійскіх вайскоўцаў, асабліва мабілізаваных, якія прыехалі на беларускія палігоны, каб трэніравацца. Ну, вось гэта назвалі разгортваннем адзінай рэгіянальнай групы. Насамрэч, я не думаю, што яна ў рэальнасці існуе. Існуе як некае такое баявое падраздзяленне з адзіным камандаваннем, з адзіным штабам і так далей. Мне цікава, як вы думаеце, калі ўсё ж такі уявіць гэты самы страшны для Беларусі сцэнар, калі Лукашенко ўступае ў вайну паўнавартасна, то ці магло б гэта прывесці да падзення рэжыму, ці паскорыла б яно гэта? На гэтае пытанне ніхто вам не адкажа, ніхто адказу на яго не ведае, бо народныя, так сказаць, пратэсты – гэта такая справа, якая не прагназуецца. І пратэсты ў 2020 годзе ніхто не прагназаваў, яны здарыліся. Таму можна меркаваць, што можа і будзе сацыяльны выбух, а можа і не будзе. Таму што сёння грамадства жорсткім тэрорам загнана ў сітуацыю, калі вялізная ступень страха. Таму гэта пытанне невызначанасці. Лукашенко пасля сустрэчы з Пуціним падчас іх прамоваў выглядаў вельмі шчаслівым, такім радасным, з усмешкай. Як вы думаеце, чаму? Што прымусіла яго так радавацца? Пра што яны маглі такое дамовіцца, што ўзняло яму настрой? Сам факт прыезда Пуціна, ёсць падтрымка ягонага іміджу,
ягонага аўтарытэту у асяроддзі і беларускай бюракратыі, сярод яго прыхільнікаў. Бачыце, апошнім часам Лукашенко шмат кажа пра тое, што, маўляў, вось некія там ворагі лявузгаюць пра тое, што Беларусь страціла незалежнасць, што Лукашенко ўжо не гаспадар у Беларусі, што ён не камандуе, што ўсім камандуе Пуцін. Вось, а сапраўды такія размовы зараз ідуць шмат дзе і ў асяроддзі заходніх палітыкаў, аналітычных цэнтраў, сярод беларускіх незалежных медыяў. Вось, і гэта вельмі хваравіта ўспрымае Лукашенко, бо калі яго перастануць успрымаць сапраўдным гаспадаром у гэтай краіне, гэта для дыктатара вельмі балюча і вельмі дрэнна в сэнсе ўтрымання ўлады. А прыезд Пуціна якраз пацвердзіў тое, што Лукашенко тут гаспадар. Вот да гэтага гаспадара прыехала вялікая дэлегацыя урадавая на чале з Пуціным. Вось яны прыехалі ў сталіцу незалежнай дзяржавы. Вот не едзе жа Пуцін з такой дэлегацыяй па расійскім рэгіёнам. У Чачню да Кадырова Пуцін з вялікай дэлегацыяй не прыязджае. Хаця Чечня самая, мусіць, незалежная ад Крамля сёння тэрыторыя ў Расіі, да? А вот у Беларусі прыехаў. І гэта вельмі такі добры піяр для Лукашенка. Ён цяпер супакоіўся, і ён цяпер можа сваёй номенклатуры сказаць: ну, вось бачыце, вось оно пацверджэнне, што я тут гаспадар, і таму супакойцеся і слухайце мяне. Вот. В этом сэнс гэтага візіту, і таму Лукашенко вельмі задаволены. Ён сустракаў Пуціна ў аэрапорце, праважаў яго. Вось, хаця сам статус візіта, працоўны візіт не прадугледжваў гэта. Толькі падчас афіцыйных візітаў, як бы па пратаколу, кіраўнік дзяржавы адной дзяржавы сустракае кіраўніка другой дзяржавы. Але цікава, чаму вы так думаеце, таму што акурат напярэдадні прыезда Пуціна Лукашенко заяўляў, маўляў, ну вось пасля гэтай сустрэчы ўсе будуць казаць, што расейцы тут у нас гаспадараць у Беларусі, і то бок ён такія страхі нібыта свае выказваў такім чынам. Што вы пра гэта думаеце? Ну, бачыце, Лукашенко кажа пра тое, што ў яго баліць. Гэта характэрная асаблівасць псіхатыпу Лукашэнкі. Ён увесь час прагаворвае свае страхі. Вось пра тых самых беглых ён амаль на кожнай сустрэчы, па любому выпадку, дарэчы, недарэчы, узгадвае, вось якія там дрэнныя гэтыя беглыя, якія там увесь час здавалася. Што ты пра іх думаеш? Яны ж тебе ніякай небяспекі не нясуць, але ж вот сядзіць у чалавека стрэмка у душу. Ну вот прыкладна і гэтая сітуацыя, калі усе вакол кажуць, што ўсё, Беларусь страціла незалежнасць, Лукашенко марыянетка, для яго гэта вельмі балюча і хваравіта, ён спрабуе гэта ўвесь час абвергнуць. Але чым больш ён абвяргае, тым больш такія чуткі распаўсюджваюцца, бо сам факт, калі чалавеку трэба даказваць, што краіна незалежна, ну гэта шмат пра што гаворыць. Як вы думаеце, як зараз Пуцін глядзіць на Лукашенко? Як ён яго ўспрымае? Як малодшага саюзніка, якога ён падтрымаў у ключавы момант пратэстаў у 2020 годзе. І цяпер Лукашенко перад ім вінны, і ён гатоў падтрымліваць, увязацца ў гэтую авантуру, вайну в Украіне. І Пуцін, в прынцыпе, удзячны за гэта Лукашенку. Вось, таму што, ну, у сітуацыі міжнароднай изоляцыі, сітуацыі, калі фактычна два кіраўніка в сітуацыі ізгойства міжнароднага. Вот, ну, для Пуціна, магчыма, важна вот пагаварыць чалавекам, які яго падтрымлівае. Вось, у гэтым варожым асяроддзі, які з усіх бакоў гэтае асяроддзе, а тут вось ёсць чалавек, які падчас ранейшых сустрэчаў, калі яны выходзілі да журналістаў на прэс-канферэнцыю, што казаў Лукашенко?
як правільна робіць Расія, якім маладзец Пуцін, які вось пачаў гэтую вайну, бо в адваротным выпадку Украіна пачала гэту вайну. Хто яшчэ ў свеце, які кіраўнік дзяржавы такое скажа. І для Пуціна гэта такая, ведаеце, псіхатэрапія. Вось. Вот не паехаў жа Пуцін на саміт G20 у Индонезию, бо там ему было некомфортно, а ў Мінск прыехаў. Таму тут сеанс психотерапии в такой ситуации, когда два изгоя собираются, это для их важно. Андрей Елисеев, аналітык, кажа, што гэтая сустрэча была таксама такім яшчэ адным крокам у бок інтэграцыі, звязанай з падпісаннем тых дарожных картаў, якія былі заяўленыя раней, і прасоўваннем у гэтым кірунку, што, маўляў, Пуцін мог яшчэ больш схіляць да шчыльнай супрацы з Беларусю і інтэграцыі ў розных формах. І ён называе, што гэта такі рух у БССР-2. Як вы самі ацэньваеце, ці карэктнае такое параўнанне? Ці можна сённяшнюю Беларусь параўноўваць з БССР? Ну, працэс інтэграцыі ў сферы эканомікі сапраўды ідзе. Тыя праграмы ці дарожныя мапы, пра якія гаварылі вось доўгі час, якія былі падпісаны год таму, паступова працэс рэалізацыі ідзе. Вось, напрыклад, вось гэтая дамова пра тое, што падатковы маневр у Расіі в нафтаперапрацоўцы ён Беларусі фактычна не тычыцца. В абмен на гэта Беларусь готова пагадзіцца на уніфікацыю падатковага заканадаўства по расійскім схемам. Ось. Ну і ў іншых кірунках Беларусь вымушана эканамічна інтэгрыравацца з Расіяй, адбываецца некая пэўная уніфікацыя правіл заканадаўства, як можна меркаваць менавіта по расійскім стандартам. Так што такая як бы схаваная інтэграцыя, яна адбываецца. І з улікам таго, што на перамову прыехала вялікая ўрадавая дэлегацыя Расіі, там былі людзі адказныя за эканоміку, і так, магчыма, некія спрэчныя пытанні у галіне вот этой эканамічнай інтэграцыі былі прынятыя. Вось. Ну, але гэта адбываецца, як я кажу, крок за крокам, паступова, і гэта не вельмі заўважна. Ну, параўноўваць Беларусь з БССР ўсё ж такі не варта, бо кіраўнік БССР увогуле не мог без санкцый Москвы ніякіх крокаў зрабіць, нават там нейкі завод пабудаваць без рашэння дзяржплану СССР. Это было немагчыма. Ужо не кажучы пра тое, што хто будзе кіраўніком Беларусі, вызначалі менавіта ў Москве. Сёння сітуацыя ўсё ж такі іншая, і параўнанне з БССР, я лічу, такая метафора літаратурная, публіцыстычная, якая, ну, скажем так, далёкая ад нейкіх такіх навуковых, дакладных паліталагічных ацэнак. Ведаеце, што раней Лукашэнку неяк удавалася ад усіх гэтых інтэграцый нейкім чароўным чынам сыходзіць і па выніку як бы нічога не інтэграваць, так абяцаць і далей за гэтыя абяцанні асабліва нікуды не ісці. У гэты раз чаму гэта яму не ўдаецца? І наколькі рэальна глыбокай і беспаваротнай можа быць гэта інтэграцыя з Расіяй? Адказ просты, таму што быў 2020 год, які вельмі моцна ўсё памяняў у Беларусі. До 2020 года так ці інакш Лукашенко мог абапірацца на грамадскую падтрымку. І абапіраючыся на гэтую падтрымку, маючы кропку апоры, ён мог супраціўляцца Москве. Ну, акрамя таго, была палітыка разнарожвання адносін з Захадам, і на Захадзе можна было знайсці некую падтрымку, ці ва всякім разе пужаць Расію. Вось пайду на Захад, там не цісніце на мяне моцна. Пасля 2020 года, калі Лукашенко страціў грамадскую падтрымку, яму ўдалося ўтрымаць уладу дзякуючы падтрымцы з боку Москвы. І гэта ключавы момант, і цяпер дзеля таго, каб утрымаць уладу,
Лукашенко вымушаны ісці на саступкі Расіі, бо вось Расія цяпер галоўная кропка апоры Лукашэнку. Ну вось усё астатняе тлумачыцца гэтым. Наконт таго, ці можна тут як бы дайсці да нейкай кропкі незвароту, не, я думаю, што гэты працэс цалкам можна павярнуць. Бо уж больш цесной інтэграцыі, чым яна была ў часы Савецкага Саюзу, як бы цяжка уявіць сябе. Аднак, бачыце, Савецкі Саюз распаўся, 15 незалежных дзяржаў з'явілася, і так ці інакш яны ў пэўным сэнсе незалежна існуюць. І не вельмі перашкодзіла гэта тое, што ў савецкія часы яны былі інтэграваныя ў адну эканамічную сістэму. Дзякуй, Валер. Сябры, калі вам спадабалася, стаўце лайкі і падпісвайцеся на наш канал, пакідайце вашы каментары пад гэтым відэа. З вами была Наста Роўда, глядзіце новыя выпускі на канале ТОК. Дзякуй, што вы з намі.